Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Мае суразмоўцы – людзі, якія адбыліся. Людзі, якія шмат зрабілі ў жыцці, і ім ёсць пра што гаварыць, ёсць, як кажуць, чым пахваліцца. І ў кожнага сваё крэда. Сённяшняе крэда майго суразмоўцы гучыць так. Кожная галіна чалавечай дзейнасці на пэўным этапе свайго развіцця патрабуе самапазнання, пошукаў сваіх вытокаў. Гэта піша мой сённяшні госць, гісторык, педагог Александр Гужалоўскі. Вітаю вас, Александр Александрович. Добрый день. Александр Гужалоўскі, доктар гістарычных навук, прафесар кафедры этналогіі, музеялогіі і гісторыі мастацтва Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Нарадзіўся ў 1960 годзе. У 1983 годзе скончыў Мінскі педагагічны інстытут імя Горкага, а ў 1991 аспірантуру навукова-даследчага інстытута культуры Акадэміі навук СССР у Маскве. Працаваў у Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны, Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь, а з 1993 года выкладае у БДУ. Праходзіў стажыроўку ў Смітсонаўскім інстытуце і быў запрошаны ва універсітэт Джорджа Вашынгтона ў ЗША і ў Амстэрдамскі універсітэт у Нідерландах. У 2004 годзе стыпендыят праграмы «Фулбрайт» у Клівдэнскім мастацкім музеі. Уваходзіць у саветы па абароне дысертацый, па гістарычных навуках у БДУ і па культуралогіі, мастацтва, знаўстве у Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтва. Ваша сфера дзейнасці – гэта даследаванне музеяў Беларусі. Скажыце, калі ласка, які самы незвычайны, які самы такі выбітны, на ваш погляд, музей у нашай краіне? Ну, давайте разведем. Самые незвычайные и самые выбитные. Вот самый выбитный, сегодня самый выбитный музей, это у нас, безумовно, лидер, такой флагман музейной справы. Я выделил два музея. Это Национальный мастацкий музей и Национальный историко-культурный музей-заповедник Нясвеж. А незвычайных музеев, ну, их шмат. Ну, наприклад, музей у Гродзенскай турме, наприклад, таких. Да. Ну, вось у Полацку музей беларускага кнігадрукавання. Адзіны музей у Беларусі. Да, такі музей адзіны, музей кнігадрукавання. Ну, мы зараз з вами знаходзімся на супраці музея гісторыі кнігі. Да, музей кнігі, да, так. это такі блізкі по духу музей, но Полацк у нас увогуле это музейный город. Скажите, вот, калі ласка, вот от вашей такой працы про музеі Беларусі, вы пайшлі, так сказать, далей, вы стали вывучаць савецкае мінулае нашай краіны. Вот чым вы кіраваліся? Ну, кіраваўся тым, што з аднаго боку слаба вывучана гэта тэмы, за якія браўся. Іх неяк даследчыкі беларускія не заўважалі, альбо свядома абыходзілі іх бокам. А з іншага боку, вось, у нас цудоўная, зноў-такі ў гэтым будынку, якім мы з вами знаходзімся, маецца вельмі багатае архіўнае сховішча першакрыніц па гісторыі 20-го стагоддзя. І гэта таксама вызначыла, безумоўна, это таксама вызначыла кола даследавання, кола праблематыку даследавання. Ну вот вы нарадзіліся ў 60-м годзе мінулага стагоддзя, то есть вы захапілі вось у жывую, як кажуць, савецкую рэчаіснасць. Вось вашы ўражанні маладосці супадаюць з тымі ўражаннямі, якія вы атрымліваеце, вывучаючы гэты матэрыял? Ведаете, есть такое выказывание, история начинается там, где скончается память. Вот есть такое выказывание, мне оно подобается. И я не збираюсь писать, это вспомины треба писать, бо навряд ці можна. А вот про хрущевскую адлігу, яку я не памятаю, я народился у разгар хрущевской адліги. Я, конечно, ее не памятаю, бо мой первый вспомин про Минск относится до 1964 года. Вот мы згадывали с матерью моей. Да, вот я памятаю, мы переехали в барак, там, где сегодня стоит меблевая крама на Комаровском рынку, нам дали первый барак, батьку дали, там покой в бараке. Ну, вы же были пионером, комсомольцем. Я был комсомольцем, пионером. Я вступал в пионеры год 100 годзе Ильича.
Вот ваша цытата: страты тэкстаў, фільмаў, п'ес, а таксама архіўна-музейнай бібліятэчнай спадчыны падчас макулатурных кампаній і чыстак непапраўныя. Ну, гэта я маю на ўвазе, калі перакласці, як я разумею, што выкідваюць часам вот такія цікавыя матэрыялы на сметнік, яны знішчаюцца. Гэта вот чырвоны аловак, гэта вы прысвяцілі цэнзуры. Тое, што, вот, скажем, страцілася назаўсёды. То есть, што там было выкрэслена? Ці вы разумееце, што там было выкрэслена? Ну, давайте зноў вернемся да першых крыніц. Пісаць пра цэнзуру я вырашыў, калі выпадкова лакалізаваў, знайшоў фонд, спецыяльны фонд в Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь, які так і называецца «Галоўліт БССР». І вот в этом фонде захоўваецца все справаводства вот этого галоўнага цэнзурнага ведомства, якое кантралявала все інфармацыйныя потокі у Советской Беларуси с 1919 по 1991 год. Ну, оно было створено крыху пазней, в 1921 году, але тым не менш, вось, з 19 года ўжо існавалі структуры, якія займаліся вот гэтым абмежаваннем вольнага перасоўвання інфармацыі. І вось калі я зразумеў, што ёсць такі пласт, а потым я перайшоў дарогу і адкрыў каталог Нацыянальнай бібліятэкі і пабачыў, што у нас эта тэма фактычна табуявана вот па сённяшні дзень. І наадварот, я ўбачыў, што ў нашых калег на постсавецкай прасторы выходзяць дзесяткамі працы, прысвечаныя гэтай тэме савецкай цэнзуры. Праводзяцца спецыяльныя навуковыя канферэнцыі, ну, той же Расійскай Федэрацыі, Москве, Санкт-Петербурге, присвечены специально этой теме, где собираются доследчики не только из постсоветских краин, але так само из Америки, Финляндии, Германии и так далее. Я зразумел, что это может быть таким вот серьезным доследованием. Тому я абсолютно без вагання взялся за эту тему и присвятил ей, ну, такий ладный кавалок своего життя. Ваша праца за межамі Беларусі, вот што яна дала вам там? Ну, кожны даследчык павінен абавязкова падарожнічаць, ён павінен быць часткай навуковай прасторы. Ну, мне, можа быць, пашанцавала, бо былі магчымасці выигрывать пэўныя гранты і вот удзельнічаць знаёміцца з калегамі, удзельнічаць в канферэнцыях, удзельнічаць в розных праектах навуковых. Ну, вы знаёміцеся часта з дысертацыямі, з работамі навуковымі маладых сённяшніх вучоных. Як вы ўвогуле ацэньваеце вось стан маладой навукі гістарычнай? У нас шмат вельмі таленавітых молодых людей, якія бліскуча абараняюць сёння дысертацыі. Я не хочу сказать, что они все бліскучыя, ёсць лепшыя, ёсць горшыя, але у нас цудоўная моладзь, і яны смела вот таксама бяруць зараз тэмы, яны читаюць на замежных мовах, яны беруць і спрабуюць працаваць у таких вот абсолютно таких еўрапейскіх традыцыях і разумеюць як частку еўрапейскай навуковай і культурнай прасторы. Александр Александрович, ну вось такое пытанне. Побач кніжкі «Чырвоны аловак» і «Сексуальная рэвалюцыя ў савецкай Беларусі». Напэўна, тыя героі кніжкі «Чырвоны аловак» не дазволілі б, напэўна, такую кніжку выдаць у свой час. А гэтая кніга, конечно, тэма гэта вельмі такая, ну, скажем, невывучаная, напэўна. Вось. І самае цікавае, што вы прысвяцілі гэту працу сваёй жонцы. Да. Ну, я ведаў, калі я взялся, да, я ведаў, калі ўжо я дапісваў, я разумеў, на што я іду. Атрымаўся такі інфармацыйны выбух пэўны ў 2017 годзе, калі выйшла гэтая кніжка. І я атрымаў шмат негатыўных водгукаў і шмат пазітыўных рэцэнзій, і вельмі адмоўных рэцэнзій, якія самае мяккае, што было ў іх, гэта кніга сведчыць пра крызіс сучаснай гуманітарнай веды беларускай, вот такія вот. Я лічу, што хтосьці павінен быў сказаць пра вот этот вот сексуальна-семейны эксперымент, які праводзіў бальшавікі, прыйшоўшыя да ўлады ў 17 годзе,
у галіне сямейна-шлюбных адносінаў. Ну, я памятаю з гісторыі беларускай савецкай літаратуры, што калі у Алеся Анофрыевича Савіцкага выйшла кніга «Тры непражытыя дні», то на з'ездзе адзін выступоўца сказаў, што да якога часу у нас у нашай літаратуры будуць скакаць голыя дзяўчаты. Хаця, перачытаўшы сёння кніжку, там нічога такога страшнага, так сказаць, няма. Можа быць, трэба было пісаць яе крыху больш билетризована, я вот думаю. Ну, гэта, да, гэта было, так сказаць, бомба. Бо сапраўды там шмат і таких літаратурных персонажаў тут прысутнічаюць, наших пісьменнікаў, які удзельнічалі в этом працэсе як непасрэдны актар. Маладыя пісьменнікі 30-х гадоў, так сказаць, там таксама я чытаў некаторыя рэчы, ну, удзельнічалі ва ўсякім разе в этой рэвалюцыі. 20-х гадоў, скажем. 30-х это ўжо згорнута было ўсё. Да, 20-х гадоў, так. Ну, вельмі цікава было на гэтыя тэмы пагаварыць, но я разумею, што пра гэта гаварыць вот так вот коротка вельмі цяжка, і тым больш, што чакае наша апытанка традыцыйная, гэта ўжо нікуды не дзенешся, гэта фармат. Працягніце фразу «Беларусь гэта». Ну, Беларусь гэта цудоўныя людзі. Назовіце, калі ласка, 3 месцы ў нашай краіне, дзе варта пабываць, дзе вам было цікава пабываць. Ну, першае месца – это пабываць варта у Мінску, пабываць варта у маім старым двары, дзе я вырас, і там, дзе нарадзіўся, это трэці дом Саветаў. Трэці дом Саветаў. Не, это уже кватэра, трэці дом Саветаў. Это на улице Максима Богдановича, каля Троицкого прадмесця. Это вот мне асабіста там цікава бываць. Ну, потым трэба абавязкова быць у Браславе. Мясцовыя жыхары кажуць польскай калоніі. Есть такі раён в Браславе, дзе дом маёй цешчы, дзе я таксама частку жыцця свайго. Я бываў у Браславе, цудоўнае месца, і, конечно, гэта яшчэ беларускае месца, таму што у вёсцы Слабодка жывуць такія цудоўныя майстры, якраз, так сказаць, вот я пра многіх з іх гаварыў у сваіх рэпартажах. А што вы зараз чытаеце і каго з сучасных аўтараў вы б параілі пачытаць мне ці нашым телеглядачам? Тое, што ў ўсіх на слуху. Мне падабаецца парадаксальнае Альгерд Бахаревич. Я з задавальненнем читаю кнігі. А ввогуле апошнім часам мне не цікава чытаць мастацкую літаратуру. Бо вся мастацкая літаратура, самая дзіўная і абсалютна фантастычная мастацкая літаратура, як для мяне, яна знаходзіцца ў архіўных справах. Вот там такая фантастика и такое, что придумать такое немагчыма. Ну вот вы, вывучаючы нашу гісторыю, з кім бы з тых герояў, якіх ужо няма, выбітных людзей, вы хацелі б вот уявіць сабе сустрэцца і пагаварыць? Ну, першае, што мне в галаву зараз прыйшло, вот мы зараз с вами сидим побач з выставай, прысвечанай 90-году Караткевичу. Вот я хацеў бы ім сустрэцца, паразмаўляць. Ну што ж, і апошняе пытанне, што для вас родная мова? Ну, родная мова, я б сказал так, что у нас ничего не атрымаецца, пакуль у нас родная мова не стане роднай. Я аптыміст, я лічу, што у той ці іншай форме вот тое пакаленне, пра якое мы з вами размаўлялі сёння, моладзь, яна зразумее, што няма ніякага сэнса, логікі няма ніякай у гэтым дзені адмаўляцца ад уласнай мовы, ад усяго багацця літаратурнага, культурнага, філасофскага. І навошта? Просто мне няма ніякай логікі ў гэтым. Што ж, я жадаю вам поспехаў і новых кніжак. Я нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшнім маім суразмоўцам быў доктар гістарычных навук, прафесор Александр Гужалоўскі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы праз тыдзень.